Ты, мой брат, каго зваць беларусам, роднай мовы сваёй не цурайся. Як не зрокся яе пад прымусам, так і вольны цяпер не зракайся. Дзядоў і ад прадзедаў, браце, гэты скарб нам адзін захаваўся. У сялянскай аграбленай хаце толькі ён не забраны астаўся. Старыну беларус не падданы гаспадару быў сам над сабою. І далёка ў свеце быў знаны за літоўскай і ляшскай зямлёю. Але час прамінуў, і нядоля на народ як бы камень звалілась. Беларуская слава і воля адышла, адцвіла, закацілась. Не змяняючы шэрыя прадкі, працаваў ты як вол, гаратліва. А ў хаце тваёй недастаткі, і на ніве тваёй неўрадліва. А чаму? Ты няздольны ці хворы, ці благі гаспадар, ці п'яніца? Мусіць, не, бо і іншаму пору у цябе гаспадарыць наўчыцца. Светлы розум твой, брат, але дзетак ад цябе, як і ўсё, адбіралі. Бацькаўскі родны палетак працаваць, памагаць не пушчалі. Хто хацеў, той і смеў рабаваць. Без прыпросу з'язджаліся госці. Абдзіраць, апіваць, аб'ядаці і крышыць гаспадарскія косці. Можа б ты і памёр, і загінуў, каб не вешчая мова баяна. Хто ж быў добры, яе хоць пакінуў? Як жа так, што яшчэ не забрана? Бо што бачылі госцікі, верцы, і зямлю, і лясы, і кілімы. Усё забралі, а мову ў сэрцы, у сваім сэрцы хавалі няслімы. Дык шануй, беларус, сваю мову. Гэта скарб нам на вечныя годы. За пашану радзімаму слову ушануюць нас, брацца, народы.